Што такое імунітэт? Імунітэт – гэта здольнасць нашага арганізму супраціўляцца інфекцыям і хваробам і змагацца з імі. Гэта робіць наша імунная сістэма. Імунная сістэма складаецца з некалькіх спецыяльных кампанентаў, якія працуюць разам, каб абараніць арганізм ад патэнцыйна шкодных вірусаў, бактэрый, чужародных рэчываў, з якімі мы можам сустракацца ў наваколлі. За імунітэт у арганізме адказваюць адмысловыя клеткі – лімфацыты. Існуе два асноўныя тыпы лімфацытаў – Б-клеткі і Т-клеткі. Б-клеткі выпрацоўваюць антицелы, якія выкарыстоўваюцца для барацьбы з бактэрыямі, вірусамі і таксінамі. Іх працу можна параўнаць з дронавай атакай. Б-лімфацыты знаходзяць і мецяць антицеламі шкодныя для арганізма клеткі. На гэтыя меткі злятаюцца іншыя клеткі-кіллеры і знішчаюць іх. Б-клеткі маюць памяць. Калі нейкі вірус трапляе ў арганізм паўторна, ён адразу пазнаецца і атрымлівае моцны адпор, і хвароба не развіваецца. Таму, напрыклад, вятранкай звычайна хварэюць адзін раз. Другі тып лімфацытаў, Т-клеткі, знішчаюць уласныя клеткі арганізма, якія самі былі захоплены вірусамі або сталі ракавымі. А Нобелеўскую прэмію 2025 года атрымалі навукоўцы, якія адкрылі яшчэ адзін тып клетак – Т-рэгулятары. Менавіта яны сочаць за тым, каб клеткі-кіллеры не пачалі раптам знішчаць здаровыя клеткі арганізма замест чужых і пашкоджаных. Магчыма, хутка навукоўцы знойдуць сродак барацьбы з невылечнымі аўтаімуннымі хваробамі, такімі як цукровы дыябет першага тыпу, рассеяны склероз, рэўматоідны артрыт і іншымі.